Ну, глядзіце, Вялікае княства Літоўскае. Гэта дзяржава, якая існавала больш за 5 стагоддзяў да 1795 года. І за гэты час існавання дзяржавы нашыя продкі сучасных беларусаў, жылі асобна ад продкаў іншых нацыянальнасцей, суседніх з намі. І паспелі за гэты час утварыць свае нацыянальныя і культурныя адзінкі, на аснове якіх склалася сучасная беларуская нацыя. Усё пачынаецца з Міндоўга, які ўпершыню згадваецца ў крыніцах пад 1219 годам, як адзін з 5 уладароў тагачаснай старажытнай Літвы, якую трэба адрозніваць ад Літвы сучаснай. Міндоўг у цэнтры. У тыя часы ў сярэднявеччы Літвой называлі такія тэрыторыі, як Гродзеншчыну, частку Меншчыны і Вільнюсшчыну, поўдзень ужо сённяшняй Літвы. Міндоўг забівае некаторых сваіх супернікаў, некаторых выганяе на іншыя тэрыторыі, становіцца адзіным кіраўніком гэтых земель. Праз некаторы час яму прапаноўваюць князькі пасад у Наваградку, на які ён пагадняецца. І такім чынам Літва, Міндоўга і Наваградак даюць пачатак існаванню Вялікага княства Літоўскага. Маладой краіне пагражаюць шмат ворагаў. Татара-манголы б'юць з усходу, галіцка-валынскія князі дзейнічаюць на поўдні. Галоўная пагроза гэта крыжакі, якія распаўсюджваюць каталіцтва мячом. Каб пазбавіцца гэтай пагрозы, Міндоўг разам з жонкай Мартай прымае каталіцтва. А ў 1253 годзе Міндоўгу прыходзіць карона ад папы рымскага. І каранацыя Міндоўга адбываецца ў Наваградку, першай сталіцы княства. Але, нягледзячы на гэта, крыжакі аднаўляюць паходы на дзяржаву. Таму Міндоўг кідае каталіцтва, вяртаецца ў звыклае яму паганства і разам з такімі ж балтамі-паганцамі разбівае крыжакоў ля возера Дурбе ў 1260 годзе. Гэта адбываецца на сучаснай тэрыторыі Латвіі. Пасля смерці Міндоўга Вялікае княства Літоўскае перажывае нестабільнасць улады, князі мяняюцца часта і хутка, але, на шчасце, дзяржава вытрымлівае гэтыя выпрабаванні, і актыўны росквіт яе пачынаецца пры Гедыміне, партрэт Гедыміна пасярэдзіне. Вялікі князь літоўскі Гедымін павялічыў межы дзяржавы амаль у 3 разы, і асабліва закон беларускіх земляў, якія ў большасці ўваходзілі ў склад дзяржавы мірным шляхам. Дынастыя ім заснаваная кіравала Вялікім княствам Літоўскім да 1572 года, а некаторыя з гедымінавічаў былі каралямі Польшчы і нават валодалі землямі сучасных Чэхій і Венгрыі. Справа ад Гедыміна можаце бачыць партрэт яго сына князя Альгерда, які павялічыў тэрыторыю Вялікага княства Літоўскага яшчэ ў 2 разы, і ўжо ўсе беларускія землі цалкам сталі часткай адзінай магутнай дзяржавы. Пік росквіту Вялікага княства Літоўскага гэта кіраванне Вітаўта. Ось яго партрэт, там справа Грунвальдская бітва, падчас якой Вітаўт разам з польскім каралевствам у Хаўрусі разбівае крыжакоў тэўтонцаў. Пасля гэтай падзеі крыжакі больш не турбуюць Вялікае княства. Пры кіраванні Вітаўта дзяржава дасягае найвялікшых памераў за гісторыю свайго існавання. Межы цягнуцца ад Балтыйскага да Чорнага мораў, а плошча краіны большая за плошчу сучаснай Беларусі амаль у 4,5 разы. У Вялікім княстве Літоўскім, я ўжо паўтараюся, вяртаюся да пачатку свайго расповеда, склаліся тыя неабходныя культурныя адзінкі і элементы, на аснове якіх і складалася сучасная беларуская нацыя. Старабеларуская мова, старабеларуская культура былі галоўнымі ў дзяржаве, і імі карысталіся як вялікія князі літоўскія, так і простыя людзі. Гэта ўсё.